Антополь – гэта гарадскі пасёлак Драгічынскага раёна Брэсцкай вобласці Беларусь. Асноўнай славутасцю пасёлка Антополь з'яўляецца драўляная царква Уваскрасення Хрыстова, якая была ўзведзена тут у 1854 годзе. Архітэктурны стыль храма – гэта класіцызм. Самы выразны архітэктурны элемент храма – гэта портик з чатырма калонамі, над фронтоном якого узвышается невялікая вежа. Побач з царквой у пасёлку Антополь размешчана таксама невялікая драўляная двух'ярусная званіца, пабудаваная ў 1866 годзе. З іншага боку ад царквы ў вёсцы Антополь размешчана мемарыяльная калона 19-га стагоддзя. Па адной з верст, дадзеная калона была ўзведзена ў гонар Канстытуцыі Рэчы Паспалітай ад 3 мая 1791 года. У любым выпадку, на бягучы момант на дадзенай калоне ніяк не адлюстравана, у гонар чаго яна ўсталяваная. Царква ў вёсцы Антополь у нашыя дні падтрымліваецца ў выдатным стане і з'яўляецца дзеючым праваслаўным храмам. Царква ў Воскресенне Христова ў вёсцы Антополь таксама з'яўляецца важным архітэктурным помнікам драўлянага дойлідства 19-га стагоддзя, гісторыка-культурнай каштоўнасцю, адметнай славутасцю Беларусі і можа быць цікавая некаторым турыстам і падарожнікам па Беларусі. Акрамя таго, у вёсцы Антополь захавалася і яшчэ некалькі прыкметных гістарычных будынкаў 19-га стагоддзя, у тым ліку гандлёвыя рады. А гэта дастаткова рэдкі і каштоўны тып архітэктурных помнікаў у Беларусі. Некаторыя з такіх старадаўніх будынкаў пасёлка Антополь былі сур'ёзна перабудаваныя ў другой палове 20-га стагоддзя. На жаль, у наш час большасць гэтых будынкаў знаходзіцца ў занядбаным і вельмі непрывабным стане.